Навіны наша справа. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Пры мікрафоне Павел Свярдлоў, а госця нашай студыі гэта беларуская пісьменніца ці пісьменніца. Зараз будзем высвятляць Кацярына Оаро. Прывітанне, Кацярына. Прывітанне, Паша, прывітанне ўсім. Даволі даўно, нават я ўжо забыўся, колькі гадоў таму Кацярына працавала з намі на Еўрарадыё, калі наша станцыя рабіла першыя крокі. Пасля, як кажуць, нашыя шляхі разышліся. Кацярына пераехала ў Францыю і цяпер завітала адтуль наўпрост да нас. Чым ты там займалася, Кацярына? Цікава найперш. Чым я зараз займаюся ці ўсе гэтыя гады? Давай усе гады. Часу у нас шмат, так што паспеем у двух словах. Пасля працы на Еўрарадыё я пераехала на пачатку ў Маскву, там вучылася ў літаратурным інстытуце, скончыла яго і напісала кнігу пра Еўрарадыё. Там не называецца гэтае месца, але гэтая кніга пра наш досвед, калі мы пачыналі. Потым я сустрэла свайго мужа, які француз, і мы пераехалі ва Францыю. І 2 гады я працавала не па спецыяльнасці, зразумела, што мне ўсё роўна патрэбныя словы, мне ўсё роўна патрэбныя тэксты, і распачала сваю справу, свой маленькі невялічкі стартап. Гэта ўсё пачалося з блогу, потым перарасло ўжо ў вялікі сайт са сваімі паслугамі, і зараз я выкладаю пісьменніцкае майстэрства онлайн і працую з аўтарамі, якія хочуць пісаць лепш, ці навучыцца пісаць прозу, ці нейкія іншыя тэксты. Як так атрымалася, што ты ўвогуле не забылася беларускую мову? Для мяне гэта ўвогуле дзіўна. Мне здаецца, што жывучы там за мяжой, ты размаўляеш па-беларуску прыкладна так жа часта, як я размаўляю па-французску, жывучы тут у Беларусі. Я вучыў французскую мову цягам доўгіх 11 гадоў у школе, а пасля 5 гадоў ва ўніверсітэце і амаль забыў ужо ўсё, не размаўляючы. Як атрымліваецца не забыць мову? Ты ведаеш, калі я пераехала, гэта быў мой найвялікшы страх страціць мову, і рускую, і беларускую. І не для таго я вучылася 5 гадоў на журфаку і потым 5 гадоў у літаратурным інстытуце, каб проста страціць той узровень мовы, які ў мяне быў. І таму я проста штодзень чытаю, размаўляю на рускай, на беларускай, на абедзвюх і падтрымліваю яе такім чынам. А што ты чытаеш на беларускай мове і з кім размаўляеш? Тут часам ідзеш па горадзе, няма з кім па-беларуску паразмаўляць, а ў Францыі як? У Францыі ёсць беларуская суполка, і, напрыклад, калі Святлана Алексеевич атрымала Нобеля, мы размаўлялі ўвесь тыдзень толькі па-беларуску, пілі шампанскае і святкавалі гэта. То бок звычайна ўсё ж такі па-руску там размаўляюць таксама, але з нагоды... Бывае з нагоды, бываюць беларускамоўныя пікнікі, у нас менш, у Парыжы больш, але калі нешта такое адбываецца, я стараюся ўдзельнічаць. А ў якім горадзе ты жывеш? Я жыву ў горадзе Ліль, гэта каля Ла-Маншу на мяжы з Бельгіяй. А ці шмат там беларусаў? Даволі шмат, гэта вялікі горад, 3 па велічыні у Францыі, і так немало. І нават ёсць археолагі, і там журналісты, і, карацей, людзі нейкага нашага кола. І я так думаю, што, відаць, шляхі, якія іх прывялі туды, вельмі розныя. Звычайна, гэта каханне. Як іначай можа быць, я нават не ўяўляю, што яшчэ можа, акрамя кахання, прывесці чалавека ў Францыю. Думаю, што увогуле ў Францыю шмат што, але Ліль не такі турыстычны, не такі знакаміты, не такі, можа, цікавы горад, як Парыж, ці там нейкія іншыя рэгіёны, Правансы, таму, звычайна, гэта каханне. Сучасная праца твая, навучанне пісьменскаму майстэрству. Я думаю, што шмат хто з нашых слухачоў увогуле зараз засумнеецца, ці можна гэтаму навучыць. Як гэта адбываецца? Пісьменнікамі ж нараджаюцца, не робяцца, не? Я люблю словы Рэя Брэдбері, што і не трэба ім тлумачыць, няхай думаюць, што вы нарадзіліся такімі адразу. Канешне, гэтаму можна вучыцца, як вучыцца іншым мастацтвам, музыцы, жывапісу. Ёсць талент, але ёсць тэхніка, і гэтая тэхніка, гэта
можа нават і большая частка працы, таму што ёсць інструменты, ёсць вельмі шмат узроўняў тэкстаў у тэксце, на якіх можна працаваць, і усе знакамітыя пісьменнікі насамрэч вучыліся, проста гэта называлася інакш, гэта называлася рыторыка, гэта называлася там па-рознаму, але яны чыталі на розных мовах, яны глыбока чыталі, яны пісалі і здавалі іспыты, таму гэта не новая навука. Адкуль кліенты гэтага стартапа? Гэта найхутчэй Расія? Не толькі, гэта рускамоўныя людзі і беларускамоўныя, якія жывуць па ўсім свеце, і пакуль што не было з Афрыкі, але з іншых кантынентаў ўжо здаралася. Я з Антарктыды, відаць, таксама ніколі не было, але я думаю, што хутчэй за ўсё. Але я бачу, што прагляды блогу ёсць з Афрыкі, напрыклад, але проста яшчэ... Беларускамоўныя таксама ёсць. Ёсць, і часам я раблю матэрыялы ў блогу на дзвюх мовах, але, вядома, на беларускай чытаюць менш, але гэта важна для мяне найперш рабіць на дзвюх. Як ты думаеш, з гэтых людзей сапраўды атрымаюцца пісьменнікі? Ці найхутчэй людзі займаюцца для сябе, каб проста, нейкія свае скілы, уменні падвысіць, напрыклад, камунікацыйныя, у пісьмовай камунікацыі? Месяц таму да мяне прыйшоў кліент, аўтар, які таксама навучаўся ў літаратурным інстытуце, але на паэзіі. І ён паказаў мне сваю прозу, сваю аповесць, і запаўняючы анкету, якую звычайна я адсылаю аўтару, ён напісаў: калі ласка, скажы мне, можна нецэнзурна, але ці варта гэта увогуле чытання. І гэта быў цудоўны тэкст, проста такога высокага мастацкага ўзроўню, што ўся мая рэцэнзія, яна складвалася з кампліментаў і з тлумачэнняў, чаму тое, што ён робіць, працуе і як гэта працуе. І я настойліва рэкамендавала яму адправіць рукапіс у выдавецтва, ён адправіў праз 2 дні. Праз 2 дні прыйшоў адказ, што так мы бярем з першага ж выдавецтва. Таму, канешне, нехта становіцца пісьменнікам. Цікава, я пасля такога водгуку ад цябе і поспеху у выдавецтве, я б не пайшоў на курсы. Таму што зрабіў бы выснову: ўсё, я ўмею ўсё, што трэба. А ён сапраўды ўмее, і ён проста не бачыць тое, што ён робіць інтуітыўна, і больш працэс кіруе ім, а не ён кіруе працэсам. І вось гэтаму яму яшчэ трэба навучыцца. Але кніга, якую ён мне даслаў, была сапраўды гатовая. А як ты думаеш, ці шмат людзей, вось у твайго стартапа, я не ведаю, ёсць аўдыторыя, ці шмат людзей хочуць стаць пісьменнікамі? Мне здаецца, што зараз людзей абсалютна іншыя рэчы захапляюць. І самарэалізацыя бачыцца ім хутчэй у эканамічнай сферы недзе, найперш. А там уже пасля 70 гадоў можна пісаць мемуары, жыць для сябе. У параўнанні з Францыяй тут вельмі шмат. Амаль кожны... Я зараз ехала ў таксі, і таксіст, калі спытаў, чым я займаюся, ён сказаў, што ён заўжды марыў напісаць кнігу. І мае ўражанні такія, што шмат. А з іншага боку, увесь свет кажа цяпер пра сторытэлінг для бізнесу, пра сторытэлінг для дактароў, для адвакатаў, для ўсіх. І гэта, ў прынцыпе, тыя ж самыя скілы, як ты кажаш, якія патрэбны не толькі пісьменнікам цяпер. То бок любы прафесіянал, можа, не зусім любы, мусіць умець распавядаць пра сябе, пра сваю працу, гэта часткова рэклама, не ведаю, часткова папулярызацыя, часткова піяр, і без гэтага ніяк. І тут ёсць ніша, для такога стартапа, як у цябе. Слухай, але ты адна, а людзей ужо зусім іншая сітуацыя ў мяне перад вачамі. Людзей так шмат, хутка трэба будзе набіраць дадатковы штат. Я думаю, што проста я ўжо распачынаю групавыя праграмы, потому што да гэтага я працавала індывідуальна, і гэта тое, што я люблю, але у гэтым годзе ў мяне фокус на супрацоўніцтва і на групавыя праграмы. То бок, ўсё адбываецца праз інтэрнэт, YouTube, відаць, ці яшчэ нейкая штука? Праз Zoom, праз YouTube, праз розныя каналы, Вось я разумею, праз нейкі час знаходжання ў Францыі за мяжой ты прыйшла, я не ведаю, які быў гэта шлях, відаць, доўгі і цяжкі, але да таго, што тое, чым ты займалася раней, прабілася, і зараз ты, твоё жыццё — гэта лагічны працяг, Так. А вось перад тым, давай прыгадаем першыя, не ведаю, месяцы, дні, калі ты пераехала ў Францыю. Як гэта было?
Мы пераехалі ў дзень узяцця Бастіліі 14-го. Так. І я не ведала, што ўсе французы сыходзяць у адпачынак у адзін і той жа час. І мы прыехалі ў спусцелы горад, дзе засталіся толькі нейкія цыгане, там інваліды, ну тыя, хто не паехаў у адпачынак. І гэта быў Вусціш. Я думала, божах, нам трэба вяртацца. І гэта было з Масквы, да? Гэта было з вялікай Масквы, так. І мой муж спрабаваў растлумачыць, што ў верасні ўсё зменіцца, але мае вочы казалі іншае. І было складана. І потым я шукала працу і зразумела, гэта не проста з маімі кампетэнцыямі, таму што ўсё звязана з мовай. І я ўладкавалася працаваць у вялікую карпарацыю, дзе патрэбна была ангельская і руская мовы у Booking. І я працавала там 2 гады і выгарела. Гэта скончылася такой лёгкай, але дэпрэсіяй. І мой лекар сказаў мне, што рабі тое, што ты хочаш, пішы сваю кнігу. І я паслухалася. То бок ты нават пайшла да псіхатэрапеўта нейкага? Ну, гэта быў проста тэрапеўт, але гэта крыху іншая сістэма, у яго ёсць час на тое, каб сапраўды з табой паразмаўляць і зразумець, што адбываецца. Цікава, мне здаецца, што большасць людзей, якія думалі ці думаюць пра пераезд з Беларусі, яны спыняюцца у асноўным менавіта праз тое, што ну вот мова, да, руская, беларуская, натуральна, што мы імі валодаем, нехта валодае ангельскай мовай, але ці хопіць гэтай мовы на тое, каб працаваць недзе за мяжой. Высвятляецца, што хопіць сябры, але пра гэта мы пагаворым праз кароткі перапынак на музыку і на выпуск навінаў. Не пераключайцеся, заставайцеся на Еўрарадыё, яшчэ шмат цікавага нас чакае ў размове з Кацярынай Оаро. Сигаретный дым и кофе. Не закончится весна.